Вітаю вас, шановні глядачі. Вітаю вас у новій частці City Skyline, якая другая, безумоўна. Што ў нас тут адбывалася за гэты вялікі час, і пакуль я не здымаў відэа, але рабіў стрымы. І на стрымах мы, па сутнасці, дакачаліся амаль што да самага канца, маю на ўвазе, вытраціўшы ўсе пункты, па-першае, а па-другое, дасягнуўшы, лічы, што найвялікшай мэты мегалаполісу. Нам засталося зусім трошачкі, як бачыце, менавіта гэтае я і хачу зрабіць у гэтае відэа на відэа, а не на стрымы. Што ж нас чакае наперадзе? Наперадзе ў нас даволі шмат працы з краматорыямі, як гэта не дзіва. Усё ж такі ў гэтай гульні надта вялікі перакос ідзе ў бок забеспячэння гораду машынамі, якія займаюцца перавозкаю трупаў, назовем гэта так, таксама смецце, гэта ўсё аднаго парадку праблема. Мне падаецца, што ўсё ж такі асноўнае, што адбываецца зараз у гэтым горадзе, чаму так шмат чырвоных гэтых кропачак, гэта з-за таго, што з дарогамі не ўсё так ладна, як мае быць. І менавіта вось гэтая штука, яна вырашыцца толькі тады, калі мы вырашым праблему з забеспячэннем добрымі дарогамі, шляхамі, з спалучэннем розных рэгіёнаў з іншымі рэгіёнамі з дапамогай рознага кшталту дарог. То бок, нам трэба, па-першае, выразна паказваць, што ёсць дыстракты, вось, напрыклад, як гэты, дзе павінны быць шырачэзныя дарогі, як асноўная магістраля, а таксама збочныя, звычайныя, маленькія дарогі. Усё гэта будзем перапрацоўваць, але ўжо пасля атрымання 20-го ўзроўню нашай мэты на гэтым відэа. Перапрацоўваць мы гэта будзем, хутчэй за ўсё, на стрымы разам з каналам, які займаецца урбаністыкай. Троху пазней аб гэтым вы даведаеце, альбо паглядзіце мінулы стрым. Там усё падрабязна пра гэта. Тут у нас, бачыце, ёсць яшчэ і прамысловая зона даволі вялікая. Штосьці дае гэтае, так, яна дае даволі вялікі навуковы патэнцыял, таму адронны калайдер застанецца. Што тычыцца жыллёвай забудовы, як бачыце, у нас велічэзны раён, які патрабуе таксама удасканалення. Трэба будзе зрабіць тут троху лягчэй. Тут будзе асноўная магістраль, якая будзе праходзіць хутчэй за ўсё вакол гэтага рэгіёну, выключаючы стары рэгіён, то бок ён будзе вось так прыблізна ісці. Вось тут асноўная моцная, і вось так, і вось так, і вось так, і вось сюды заходзіць. Карацей, усё гэта ёсць у маёй галаве як неблагі план. Што яшчэ адбылося? Гэта, як бачыце, на мінулым відэа, на апошнім відэа пра City Skyline мы пабудавалі порт. Порт як пасажырскі, так і грузавы, але насамрэч ён не працуе. Дзіўна, але гэта так. Вось зараз адплывае карабель ад порту і заўважце, у яго 0 тоннаў. Мяне гэта засмучвае. На жаль, гэта так працуе зараз у гульні, але як ёсць, што ёсць, то і ёсць, што маем, то маем. Калі вось так вось займацца гэтай будоўляй, хуценька мы атрымаем гэты свой 20-й ўзровень, падназбіраем сабе яшчэ вось трошачкі грошыкаў, бо у нас 555 тысячаў крэдытаў падае штомесяц, гэта прыблізна кожныя 5-7 хвілінаў. Так што план такі забудовы, падтрымліваць насельніцтва, падтрымліваць іхнія жаданні, развіваць нашу прамысловую зону ўсё яшчэ, і таксама забудоўвацца, купляць плітачкі і гэтак далей. То бок, хуценька, мы ўсё выкупім, на ўсё заробім. Карацей, тут у нас, бачыце, зусім трошачкі засталося. Вось, у нас з'явілася, дарэчы, яшчэ вось гэтая алея, калі так можна мовіць, ветравых генератараў. Мне падаецца, гэта цудоўная магчымасць тут паставіць іх. Калі купім тут яшчэ вось гэты кавалачак, то вось такі ветрагенератарны кавалак будзе. Ну давай, прамысловы рэгіён, будзем развіваць яго.
Ух, нішто сабе. У нас з'явіўся аўтадылер. У нас з'явілася нейкая цудоўная пабудова. Мінус 1 ад імпарту, плюс 1 да прывабнасці горадаў і на 1 кілометр дадае яшчэ шчасця. Падаецца, тут шчасця зашмат. Давайте вось тут зробім гэтую пабудову. Вось тут школа, вось тут штосьці іншае. Вось каля мастку, мне падаецца. Ох, цудоўна мне падаецца будзе. Так, тут камерцыйныя яшчэ. Вось тут можна будзе зрабіць вось так. Ну, паглядзім, што ў нас атрымалася. Аўтацэнтр даволі вялікі. Чамусьці яго трэба было менавіта так пабудаваць наверху, каб ён так і вылучаўся над усімі. Але затое праз мост, калі людзі едуць, яны вось адразу бачаць гэты цэнтр. Падаецца, гэта выглядае няблага. Так, давай далей. У нас патрабуецца ўсё ж такі яшчэ жытловая забудова. Хадзім сюды. Ну і, безумоўна, камерцыйную таксама трэба будзе зрабіць, каб людзям было дзе купляць штосьці. О, панеслася хваля такая. Усе задаволеныя. Усе задаволеныя, што мы пабудавалі сабе станцыю, якая будзе папярэджваць нас загадзя аб на кепскі надвор'я, аб нейкіх навальніцах, якія могуць пашкодзіць усяму, што тут бывае. Вось, так што мястэчка нашае стала больш бяспечным. Гэта добра. Паглядзіце, якія абрысы ў нас намаляваліся з нашым мястэчкам. Вось тут я скончыў велічэзную працу па аб'яднанню вось гэтай вось зоны з заселеным горадам. Вось тут нашы фермы, яны акурат упісаліся вось сюды. З'явіўся новы рэгіён, так, але даволі такі, ну, не вельмі добра. З-за таго, што ўсё ж такі дарогі будаваныя на схілах, але ўсё ж такі тут можна засяляцца. Гэта няблага.
Так, ну і вядома. Вось тут вось гэты кавалачак, куточак, усё даядналася. Ну і тут вядома, што ў нас ужо даволі шмат патрэбаў. Так, я бачу, што ў нас расце патрэба ў сярэдняй забудове. А ну павяртаемся ў наш горад. Што тут у нас дзеецца? Сапраўды, сярэдняя забудова ўжо ёсць. І мы толькі трэба дадаць вось сюды яе. Сярэдняя ёсць, нізкапавярховая, зараз будзем забудоўваць. Так, працягнем не вось тут, працягнем з рэгіёна каля аэрапорту. Віншую вас, шановныя. Мы дасягнулі ўзроўню Мегалаполіс, і гэта была мэта на наш сённяшні ролик. Усё, мы зарабілі троху грашэй, мы атрымалі ўсе пункты, якія нам не хапала. Зараз мы ўсё гэта будзем вытрачаць. Мы з вами гатовыя, у нас горад пабудаваны, ён дасягнуўшы максімальнага ўзроўню, які толькі можа быць у гэтай гульні. І ў нас ёсць 20 пунктаў, 28 пунктаў, якія мы можам вытраціць. Гэта тычыцца, па-першае, вось гэтых парковачных месцаў у нас выдатна. Па электрычнасці у нас ёсць заводы, якія выпрацоўваюць электраэнергію. Зараз мы да іх павернемся, я толькі праверу, што больш важнага ў нас нічога няма. Транспартная сістэма, безумоўна, адчыняем, сабвэй, трамвай, усё гэта і апошнія нашыя заводы па вытворчасці электраэнергіі мы таксама вытрацілі. Усё. Мы пракачалі нашае мястэчка на 100%. Мы зрабілі ўсё па даследаваннях, выбачаюся. Трэба адзначыць, што мы па даследаваннях зрабілі максімум, што магчыма ў гэтай гульне. Як бачыце, у нас больш не будзе расці досвед, мы больш нічога не будзем атрымліваць. Адзінае, што ў нас застаецца, гэта развівацца і паглыбляцца па тэрыторыі, якая нам даступная па сутнасці тут на гэтай мапе. Па-другое, безумоўна, можна зрабіць шмат чаго яшчэ з горадам, розныя праекты, масты, развязкі і гэтак далей. Гэтым, дарэчы, мы будзем займацца. А ўжо што тычыцца пракачцы, якая ў нас існуе ў гэтай гульні, то яе мы будзем рабіць троху пазней на стрымы. Можна я толькі зараз пабудую вось гэтае цікавае. Цікава, слухайце, яны вельмі прыемна выглядае. Ну-ка. Мне падаецца, вось бачыце, у нас тут усё чырвонае. І вось гэтага не хапала менавіта тут. Гэта паркоўка вертыкальная. Слухайце, яна падобная, нібы на заводзе BMW такая ёсць, правда ж? Дзе яны замест складаў пабудавалі вось такую сабе. Так, па гэтых не цікавіць насамрэч, я не хачу будаваць іх, таму мы іх пакінем. Ну, як я вам казаў раней, трамвай мне не падабаюцца, і тое самае тычыцца з метро. Вось, гэтым я таксама не люблю займацца, мне гэтыя віды транспарту не падабаюцца. Таму вы іх не пабачыце, хутчэй за ўсё, у маім горадзе. Што я вам прапаную зрабіць? На бягучы дзень, на бягучы момант мы зрабілі ўсё, што магчыма. У нас жыве ў горадзе, давайте так падсумуем, чаго ж мы дасягнулі, дзякуючы вытрачанаму часу на гэтую гульню, каб атрымаць сабе
назваў мегалаполісам. Дзеля гэтага ўсяго, што вам патрабуецца, 250 тысяч жыхароў. Пры гэтым у мяне яны растуць па 1000 на дзень, прыблізна так, ці на месяц гэта не ведаю, не важна. У мяне па эканамічных паказніках мы зарабляем 655 тысячаў крэдытаў, пры гэтым пры ўсім нагадаю, што максімальны ўзровень крэдытаў, які дасягнуць мне ўдалося, гэта 750 тысячаў. Не надта вялікая розніца з бягучым, але ўсё ж такі 100 тысячаў у кішэню само па сабе не трапляе, праўда, трэба зарабляць. Горад наш па выніку ўсёй працы па сутнасці заняў усю мапу, калі мы лічым ад усходу да заходняй часткі ейнай, наадварот, усходняя, заходняя частка, і амаль што мы дасягнулі мяжы з суседзямі, якія ёсць у нас вось тут, на поўначы, у гарах. Мы з імі звязалі абсалютна ўсё. Мы пабудавалі амаль што ўсе віды транспарту, у нас гандлёвыя сувязі зроблены на максімум. У нас ёсць дзелавы так званы цэнтр, у нас ёсць жытловы цэнтр, дарэчы, вось бачыце, па выніку сённяшняга дню ён у нас выглядае, мне падаецца, вельмі натуральна. Вось гэтая дарога, якая яго абкружае, яна дазволіць нам потым зрабіць добрую шашу аб'язную. Агулам зрабіць тут будзе 3 дарогі. Адная дарога ад паўночнага суседа ідзе налева, другая направа, і паміж сабою яны звязаныя трэцяй шашою, то бок па сутнасці у нас будзе трохкутнік такі, у якім знаходзіцца наш горад. Пры гэтым пры ўсім асноўны мой прыцэл яшчэ будзе на развіццё турызму, якое па сутнасці зараз не працуе. А для гэтага нам спатрэбіцца яшчэ будаваць шмат розных будынкаў, выконваючы розныя задачы, якія патрабуюцца. Як бачыце, тут у нас ёсць умовы, вось, і тут, напрыклад, у нас увогуле нічога не адкрыта. Па камерцыйнай забудове толькі 2 з 6, па прамысловай у нас яшчэ наперадзе даволі шмат, і па бізнес галіне палова адкрыта. То бок, калі у нас будзе максімальная колькасць будынкаў, тут толькі ў гэтым выпадку у нас будзе па сутнасці дасягнуты ліміт, максімальны ліміт па турыстычнай прывабнасці. Вось і ўсё на гэтым. Мяркую і спадзяюся на тое, што вам спадабалася гэтая серыя Cities Skyline. Наперадзе нас чакае пару стрымоў яшчэ па уладкаванні гэтага мястэчка, і, магчыма, яшчэ будуць з'яўляцца серыі па будаўніцтве тых ці іншых незвычайных будынкаў. Не ўпэўнены, што гэта так будзе, але вам вялікі дзякуй за тое, што былі са мной увесь гэты час, што падпісаныя на гэты канал. Яшчэ з'явіцца кантэнт гораду будаўнічы, які тычыцца не толькі Cities Skyline, але і іншых гульняў, я ўпэўнены. Таму што такія гульні больш-менш, але патрабуюць часа да іх увагі, і не сказаць бы так, што я фанат, але ўсё ж такі мне падабаецца гуляць у іх. Хутчэй за ўсё гэта будуць ролікі па будаўніцтве проста гораду ад пачатку і да самага канца, вось проста на іншых мапах з рознымі мэтамі. Вось і ўсё. Дзякуй вам вялікі за прагляд, як заўсёды падтрымлівайце вольных беларусаў, падтрымлівайце Украіну. Паглядзіце, калі ласачка, таймлапсік, які я вам зараз прадстаўлю пад добрую музыку, якая па сутнасці падсумуе ўсё тое, чаго нам удалося дасягнуць.